У мінулым годзе такі маніторинг быў праведзены больш, чым на 1300 прадпрыемствах краіны, дзе было выяўлена больш за 10 тысяч розных парушэнняў. Гэтая работа працягваецца і ў гэтым годзе. 16 рэйдавых груп будуць працаваць на розных прадпрыемствах і ў арганізацыях. Наша цель – приехать и помочь, рассказать и подсказать так, чтобы люди приходили на работу и уходили с работы здоровые. Чтобы за это руководитель знал, как это все сделать, для того, чтобы себя сохранить как руководителя предприятия. У Брэсцкай вобласці аб'ектам увагі інспектараў на гэты раз стаў Брэсцкі раён, дзе запланавана праверыць 16 арганізацый на выкананне заканадаўства аб ахове працы. У адкрытым акцыянерным таварыстве Астрамечава, дзе ўжо пабывалі інспектары, працуе каля 800 чалавек. І па ўсім відаць, што бяспецы працы тут надаюць пільную увагу і ствараюць спрыяльныя ўмовы для максімальнай абароны рабочых служачых, што прапісана і ў калектыўным дагаворы. Аб гэтым гаворыць ноу-хау кіраўніцтва прадпрыемства «Медицинское страхование». Мы очень много теряем денег на больничных. Вот, поэтому было принято такое решение. Так мы их все-таки подталкиваем на то, чтобы они заботились о своем здоровье. Вот. Это первый год, посмотрим, как оно обкатается у нас. Потому что раньше было, мы там и выдавали и материальную помощь, допустим, на лечение, на то. Это мы сейчас все убрали, объединили вот этой карточкой медицинской страховки. Маніторинг групы тэхнічнай інспекцыі Федэрацыі прафсаюзаў – гэта не праверка ў чыстым выглядзе. Хутчэй, дапамога кіраўнікам прадпрыемства па пытаннях аховы працы. Хаця, калі будуць выяўлены сур'ёзныя недахопы, інспектары могуць і спыніць дзейнасць таго ці іншага абсталявання. На каждом предприятии работают наши члены профсоюза. И даже где не работают, мы все равно проводим эти мониторинги. Это не проверки, а мониторинги. Мы это проводим. И хотим сохранить здоровье работникам любого предприятия. Чтобы они работали и не боялись, что с ними что-то может произойти. Юрий Петлюр, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».